Пачынаем выпуск з інфармацыі аб трагічным здарэнні. Следчы камітэт праводзіць праверку па факту гібелі работніка фермы ў рэчыцкім раёне. Маладога мужчыну зацягнула ў кормараздатчык. Трагедыя адбылася раніцай 14 студзеня на тэрыторыі малочна-таварнай фермы сельскагаспадарчага прадпрыемства «Фрунзе Агра» ў вёсцы Ганчароўка. Па папярэдняй інфармацыі следчага камітэта, жывёлавод прыбыў на працоўнае месца ў стане алкагольнага ап'янення і быў адхілены ад працы. Праз некаторы час 30-гадовы супрацоўнік фермы быў зноў знойдзены паміж валамі раздатчыка карму. Мужчына атрымаў несумяшальныя з жыццём траўмы. На месца былі выкліканы супрацоўнікі МНС, якія вызвалілі загінуўшага з тэхнічнай прылады. На данный момент Речицкий районный отдел Следственного комитета проводит проверку по факту смерти 30-летнего животновода молочно-товарной фермы. Опрашиваются работники, администрация фермы. И в ходе проверки будут установлены все обстоятельства произошедшего.